Галасы Ласкала і Вялікага тэатра – адзін з лепшых гітарыстаў планеты, гучныя імёны і ўзыходзячыя зоркі. У гэтых афішах канцэнтрацыя сусветнага таленту і магіі класічнай музыкі. І ўсё гэта не дзесьці там далёка, а тут, у Брэсцкім тэатры драмы. За 30 гадоў студзеньскія музычныя вечары пазнаёмілі барашчан з тысячамі выканаўцаў з розных куткоў планеты. 31 пакладзе ў капілку эмоцый сустрэчу з яшчэ больш чым 200 гасцей. Першы вечар прайшоў пад знакам опернага мастацтва. На рандеву з брэсцкай публікай прыехалі салісты Великого театра России и знакомитого миланского Ласкала. Этот фестиваль начинает, и первое мероприятие серьезное, большое, которое начинает год, в котором мы будем отмечать тысячелетие Бреста, это тоже очень символично, так как город Брест в этом году он является культурной столицей союзного нашего государства, и поэтому символично, конечно, что мы начинаем вот именно с этого мероприятия. Наперадзе вялікая праграма. Сёння брашчан чакае сустрэча з віртуозам гітары, пляміннікам знакамітага Фрэнка Сінатры Томам Сінатрай. А ў якасці сюрпрыза ўверцюра да сольнага канцэрта. Уже ў першы фестывальны вечар адзін з 5 лепшых гітарыстаў планеты выйшаў на сцэну. Я давно хотел проехать в Беларусь, потому что у меня тут есть сябры, так само сябры-американцы, выходцы из Беларуси. Меня запросили на этот фестиваль, и я без вагання погодился приехать. Я нават планую застаться тут на некалькі дзён, каб познаёмиться с культурой. У планах Тома Сінатры наведаць брэсцкія музеі, пачаставаць стравы нацыянальнай кухні, ну і галоўнае, канешне, падарыць брашчанам часцінку сваёй творчасці.